Перапалохаў цябе нас. Ну, участковому заявить. Ухадзілася! Так, бабуля, карову падаіць асталося. А курам нашым не халодна? Не, я ж ім у кадук вугельчыкаў прынесла. Бабуля, Шэры ў хату просіцца. О, лайдашына, ваўкі яго ядзяць. Усё каб у цёпленькае. Не кажы так, суседушка, як у мяне летась сабака згінуў. Я гэтак плакала, гэтак плакала. Бо жаласлівая надта. Табе і муху шкада пад мухабойкай. Упусці яго. Залатая ў цябе ўнучка, працавітая, паслухмяная. Дзяцей у строгасці трымаць трэба, а то раздурацца. Бачу, бачу, дык жа сіротка яна ў цябе. Пайду я, за лекі пазней разлічуся. Дзякуй. Дзякуй, не масла. На хлеб не намажаш. Хадзі сюды. Да мяне, каму сказала? Бабуля, не трэба, ён вас баіцца. У, каб ты ногі выцягнуў. Баіцца ён. Можа, і ты мяне баішся? Я, ой, зусім пра карову забылася. Служыць. Што? Не хочаш гаспадыню пацешыць? А якую аладушку я табе зараз дам? Во якая! Што сонейка! Паслужыў, называецца. Дзякуй. Ой, і гэты дзякуй. Самому дзіўна. Голас чалавечы прарэзаўся. Ай-яй-яй, што я нарабіла? Сабаку дала не тую аладку. Няўдалы эксперымент. Маўчы, дурань! А мо наадварот, удалы. Нашаптала на сваю галаву, начаравала. І надоўга гэта ў мяне? Каб жа я ведала. Вот што, ні з кім іншым, акрамя мяне, не размаўляеш. Інакш зноў лысуха вядро перапуліла. Не, капытом на нагу наступіла. Дак нага ж не босая. Усё роўна баліць. Сціхні, табе сказала! Замоўкні! А, заступнічак! Не смей біць Янінку. Шэры, ты загаварыў? Вон адсюль! Зусім! І каб нагі тваёй у хаце больш не было! Тады я таксама пайду. Вон, псіна! І болей не вяртайся! А з табой асобная гаворка будзе. Сабака ёй даражэй за бабулю. А дзе ён цяпер жыць будзе? Гэта яго клопат. А ты за няўдзячнасць будзеш пакарана. Я ў куце пастаю. Кута бачу мала. Выбірай: на вышке, у склеп ці ў кладоўку на гадзіну. У склепе мышы. Пакаранне сябра выхавання. У кладоўцы таксама мышы. Добра, на вышке. Там комін цёплы. Бачыш, якая я адыходлівая. Бабуля, не забудзь навесці будзільнік, а то я зноў да паўночы там прасяджу. Навяду, навяду. Як разлучыць жаніха і нявесту? Як прысушыць кавалера? Як... Памёрзні, псіна! Будзеш ведаць, пачым фунт ліха. Хто гэтак так позна завітаў? Мо Трахім якога сурочыла? Ці Аўдоля якой пазыку не аддала? Такія людзі пайшлі ліхія. Кожны можа з помсту прыйсці. Выходзь, старая, я не адступлюся. А мо сам нячысцік прыйшоў па мою душу. Малітву трэба ўспомніць. Як жа гэта? Ойча наш, ой, не слухала мамку, ой, не слухала, не любила ни учиться, ни молиться. Унучкі, да гэта вы сваю бабулю грукатам палохалі. Я же вам покажу, где моя выпивалка. А, не догонишь, не догонишь! А, не поймаешь, не поймаешь! Ай, больно! Ай, ай! Люблю дурасленьких. Сама такое была. Ну, рассказывайте, что нового? Дзень сёння аніякі. Ні з кім не пабіўся, нікому ножку не паставіў, ні з кого не пасмяяўся. Хіба ж на цябе, бабуля. А яго на вуліцы ледзьве аўчар не пакусаў. Ён за ім ганяўся. Собака за тобой? Не, я за сабакай. Вось гэта по-нашему. Бабуля, а на што табе столькі зёлак сушыць? Што ты з імі робіш? Много будешь ведать, рано состареешь. А ты у нас выпадкам не ведзьма? Я, унучкі, ніякая не ведзьма, а звычайная вясковая чараўніца. Паўтарыце. Чараўніца. Правильно. Таму і завуць мяне Шаптухай. На ваду шапчу, хваробу загаворваю. А зараз вам заданне. Злавіце майго прыблуднага сабаку і папытайцеся дадому прывесці, каб я ніякіх стукаў-грукаў не баялася. А дзе малая? На вышках яна адбывае пакаранне. Ведаем, у каралеўна там гуляе. Эй, каралеўна! Можа, і яе папужаем? Дзе моя выбівалка? Мы толькі зірнём, як яна там. Адным вочкам. Ай, добра. Там нехта ёсць. Ці то хлопец, ці то дзед. Наш дед, царство ему небесное, 10 год як у лепшым свеце. Здалося табе. Там нікога, акрамя Янінкі, быць не можа. Форменныя глюкі. Сам, паглядзі. Што, слабо? Нінка, выходзь, я ўжо адпусцілася. А што нам будзе за тое, што мы сабаку твайго вернем? Рынкавыя адносіны, сама разумееш. Чула, чула, тэлевізар гляджу. А! Свят, свят, шкоднікі! Ну, мало вам не будет. Яшчэ хату спаліце. Пагасцілі, унучкі дарагія, і хопіць, вымятайцеся. А цукеркі, А шакалад? А коні? Надя, пачастунак, глядзіце, я ад вас стамілася. Напалохалі старую. Янінка! Ваду ад спуду загавару. Авочкі. Адкуль гэта ў цябе? Гэта? А, гэта мне паднасіць далі. Хто там? Вера, ты? А то сама не бачыш. А я цябе па ўсёй вёсцы шукала. А чаму ў цябе вяроўка на шыі? Позна вечарам ад браціка ў злыдняў адбіваўся. Чула я, як яны бабулю палохалі. А што са мной учора было? Выходзь, раскажу. Тю-тю-тю-тю-тю. Ой, бабуля, мяне няма і не было. Тю-тю-тю-тю-тю. Зноў на птушак. ходзіш. Дык ім жа халодна. Мне здаецца, што я сама некалі птушкай была, кунічкаю. Ну, а я тады варонай. Шэры табе на вочы не трапляўся? Не, не відаць нідзе. Выкарміла, выгадавала называецца. А, аднолькавая падзяка. Што ад людзей, што ад жывёлы. Ніколі, ні за што у яе жыць не буду. Лепей на сметніку карміцца. Ёсць ідэя, Шэры. Пойдзеш да нашай суседкі, цёткі Насты. Яна адзінокая. Даўно хацела сабаку-вартавога завесці. Не, блізка ад нашай бабы. Затое я цябе праведваць буду, костачкі насіць. Падумаць трэба. Цётка скажа, што бабуля цябе сама выгнала, і ты цяпер нічыйны. Ты ж праўда нічыйны? Яно то праўда. Халодны, затое вольны. У будку не вельмі хочацца. Але што зробіш? Мы сабакі, народ залежны. Ноч ад дзяжуру, а там адвяжуць. Не першы раз. Але холад бярэцца проста сабачы. А ты правер, падыдзі бліжэй, сам правер. У нашай бабкі ён паслухмяны быў, ціхі, як мыш пад венікам. Што як зноў не дасць, дзе дзенецца? Давай яго прыскулю, падрапаю. Ты, браток, што не прыдумаеш, дабром не канчаецца. Ну, пачалі. Гэта ён мяне падвучыў, ён! Чаму брата не ратуеш? Сам адпусціш, калі трымаць надакучыць. А чаго вы тут у цемры блукаеце? Пяты кут шукаем! Пусці, псіна! Я не псіна, імя маю. Пусці, а то я бабулю нашу паклічу. Ой, пападзе табе, да яшчэ і верне на гістарычную радзіму. Хораша як. Паглядзі, Шэры, якая ў небе зорачка міргае. Элі, сабачая ў цябе служба, Шэры. Цэлую ноч на двары кантавацца. Я не кантуюся, а карысную справу раблю. Двор і хату вартую. А хто яе возьме, вашу хату? У кожнага свая. Жарты жартамі, але мы да цябе па справе. Вяртайся да нашай бабулі. Яна табе даравала. Што даравала, для яе ж самой добра. А я ад новай гаспадыні нікуды не пайду. А хочаш, мы цябе адвяжам, а? Па вуліцы б хадзілі разам, шкоду рабілі. А што такое шкода? Ну, гэта калі... Ты растлумач. Малады яшчэ, не разумее. Ну, слухай, прыйшлі да вас, скажам, госці, а ты ўзяў ды пагрыз чужы чаравік. Гэта і будзе шкода. А, зразумеў. Але якая шкоды радасць? Гаспадыня тапкам наб'е. А ну, гайда адсюль! Зноў нешта прынесла. А! Жарту не разумееш ты, хто такі і што тут робіш познім часам? Скажу, як адпусціш. Рэдкая здабыча. І не чалавек, і на звера не падобная. Цішэй гавары, зараз сюды прыйдуць. Тут я вартую. Ты вартуеш 3 дні. А я 33 гады. Колькі, колькі? Вось так лепей. Жыву я ў гумне. Паказваюсь, толькі як сцямнее, і то не ўсім. А завуць мяне Гуменнік. Хавайся! Усе ведаюць, старая Шаптуха яшчэ нікому крыўду не спусціла. Пераманіць майго сабаку. Няма яго тут. І добранька. Пачнём. Усё як у кніжцы напісана. А. поўначы ўваткнуць у вушак загаворную іголку і тройчы прамовіць праклён. А вочкі нячысці! Ну што, варажбітка, папалася? Чур мяне, чур мяне! Дык якую шкоду ты дадумалася ўчыніць маёй гаспадыне? Хваробу, маленечкую, і ўсё, бо бажуся. А хто ўвесну, як кароў на поле сарочу, а? Не я гэта, не я! Даўно за табой, бабка, назіраю. Ой, не падабаешся ты мне. Ой, не падабаешся. Вокі ў цябе завядушчыя, нядобрыя. А чаго вашы куры на мае грады хадзілі? Усе агуркі спляжылі. Што гэта са мной? Эх, туся, баба, хоць і не злосная, але будзеш пакарана. Ратуйце! Рэжуць! Тэрарысты! Дзе ты, тэрарысты? Цюцька, мой дарагі, заступіся, не ўцямлю, чаго ён з'еўся на мяне? А помніш, як я цябе, маленькага, на дарозе знайшла, выкарміла, выхадзіла, заступіся. Доўга служу я табе, але болей не магу. Злому служыць, душу загубіць. Хочаш, скажу, пра што ты зараз думаеш? Не лезь у мае думкі! А ножанькі ты мне быстрые. Ты ж за вушак бралася, а ён загаворанай іголкай вось сама сябе і пакарала. Унучкі, унучачкі мае! Бабуля, а што ты тут робіш? Ай-яй-яй, на старасці з розуму выжила. Такой парой на чужым двары. Пара як пара, сонца нядаўна села. А вы што тут, даражэнькія, згубілі? Згубілі. Ага, згубілі. Лепей глядзі, бо блісне. Такую рэч клёвую пасеялі. Зноў падманваюць, дураць старую. Зараз, зараз я вам... Ці не прымерзла ты да ганка, бабуля? Дрэнь справы. А ножанькі вы мае, а быстрыя. Так бы і сказала, што ногі адняліся. На выгляд божы адуванчык, а не падняць. Я прыдумаў, на санках яе дадому завязём. Правільна, санкі возьмем У суседзяў. Пачакай, мы мігам. Праўду кажуць, не рый духому яму, сам увалішся. Шэры, выходзь. Давай мы братоў заадно правучым. Кіглі, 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 шара, шара. Ну вось, цяпер рана да раніцы маўчаць будзе і стане лёгка, як пёрка. Хоць адну добрую справу зробім. Шакаладка не абыдзецца. Можна і ў год абломіцца. О, Шэры, ты нашай бабкі не бачыў? Дзе? На ганку. Не. Я спаў у будцы. Вартаўнік называецца. А што яна тут рабіла? А? Падазрона. Ды і вы не проста так прыйшлі. На чужы двор, з чужымі санкамі. І куды яна магла падзецца? Мабыць, яе ногі на месца сталі. Дарма санкі свіснулі. Кажаце, я дрэнны вартаўнік? Зараз пабачыце. Выключыце каналізацыю! Гляньце, гляньце, чорт сядзіць! Зупиняй, давай, полная. Пересмотри, как. Сядзіць за комінам і не паказваецца. Баюся напалохаць сваю каралеўну. Думаеш, я баязліўка? Ты чаго зноў? Вецер слухаю. Ага, завывае. А давай разам слухаць. Выйдзеш за коміна. Добры дзень, каралеўна. І весткі добрыя. Я прызначаю вас маім першым дарадчыкам. Але чаму вы так доўга не прыходзілі? Мушу напомніць, я жыву на суседняй сядзібе, а сюды. Ведаю, ведаю. Сюды вы прыходзіце, як бабуля кажа, каты ў рады, у госці. А пачастунак для госцей дзе? Адны семкі. А праўда, што я малою дзесь у калодзежню ўвалілася? Было і такое. Цябе мой брат, лазейнік, выцягнуў. А дзе ён цяпер? Няма нікога. Ні хлеўніка, ні лазейніка, ні нават дамавіка. Я за ўсіх тут адзін. А мамку маю ты помніш? А як жа? Добрая была. Усю галубоў на дварэ карміла. Я сам бачыў, як анёлы яе душу на неба панеслі. А якой я была маленькай? Ты была. Ну, Ты была. Юненька, так не цікава. Раней ты гульні прыдумала. А сёння. А сёння я хачу пагаварыць. Хачу даведацца, якой бывае сапраўдная каралеўна. Сапраўдная каралеўна. Ну, першае, яна не дае сябе крыўдзіць. Другое, яна велікадушна даруе таму, хто яе пакрыўдзіў. Трэцяе, яна слухае свой унутраны голас. Які голас? І апошняе, яна заўсёды гатова сесці на каня і Што і? І скакаць, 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 скакаць! Куды? Туды, дзе яе чакае прынц. Во. Я б паскакала, але ў нас ёсць толькі карова. І ўвогуле, хопіць гульняў, гумельні. Тут павуціна, пыл, і карона мая да таго ж згубілася. Гэта не важна. Ну ты і скажаш, не важна. Хіба бывае каралеўна без кароны? Бывае, твая карона заўсёды пры табе. Спінку выпрастала, Выпрастала, галоўку падняла. падняла. А цяпер запрашаю цябе, каралеўна, на танец. Табе ўжо лепей, бабуля? Внучушка моя золотая, помощница моя дорогая. А што з табой учора здарылася? Паслізнулася на дварэ, упала, галаву аб лёд пабіла. А мой унутраны голас падказвае, што ты гаворыш няпраўду. Які яшчэ голас? Зноў тоўстую кнігу з паліцы даставала. Не падабаецца мне гэта кніга. Ой, не падабаецца. Ад прабабкі яна засталася. Прабабку, праўда, усю вёску баялася. Чарнакніжніца яе звалі. Паспі, бабуля, а я печ дапалю. Мусіць, ты за свайго сабакі перажываеш. Дык ён жа з вуліцы да мяне прыйшоў. Пашкадавала я яго. А мне хіба не шкада? Маленькага знайшла, худзенькага, на дарозе. У калясцы, у шапачцы змяшчаўся. Яго ж не ты адна. І ўнукі твае бейбусы крыўдзілі. Чаму ж ты іх у строгасці не трымала? Ой, твая праўда, суседка. Раздурыла, дык раздурыла. Трымай, бабуля. А сабачка жа ты мой даражэнькі. Чаго стаіш? Есці не нясеш нашаму цюцьку залатому. Нешта ўсе ў цябе сёння залатыя. А заўтра как? Будзеш, бабуля, чапіцца? Сыду і я да цёткі Насці. Сыдзе, далібог сыдзе. Даруйце мне, Бог і людзі. Вачам не веру. Добранька, раздобранька. Съехала с катушек наша бабця. Наадварот, уз'ехала. А давайце ў Шэрыха спытаем, застанешся з намі, Шэры, ці не? Ха! Ну вось, сабака як сабака. Зняліся чары. Але я не разумею, гэта так ці не? Так! Ну, калі так, мне чужога не трэба. Казала мне матуля, лячыць лячы, а варажыць да чараваць бойся. Бабуля, а чаго дзівасіл п'юць? Пра ўсе зёлкі табе раскажу. І пра дзівасіл, і пра крываўнік, і боль зубны знімаць навучу. Хадзем, а тут я кофту разглажу. А шакаладку? Ай! Ай, прыгожая ты ў мяне дзяўчынка. Каралеўна проста. У спектакле прымалі ўдзел Таццяна Ветрава, Аліна Ермакова, Елізавета Каблякова, Кацярына Красільнікава, Варвара Лаўрэнава, Мікіта Роскач, Паліна Падубцава, Ірына Шака.